Кніга выхаду, раздзел 2. Чалавек з пакалення Леві выйшаў і ўзяў жонку са свайго пакалення. Яна пачала і нарадзіла сына, і, бачачы, што ён прыгожы, хавала яго 3 месяцы. А паколькі далей хаваць не магла, узяла трысняговы кошык і абмазала яго смалою і дзёгцем, і паклала ўсярэдзіну дзіця, і пакінула яго у чароце на беразе ракі. У той час, як сястра яго стаяла недалёка і наглядала за зыходам справы. І вось дачка фараона ішла, каб пакупацца ў рацэ, і паслугачкі яе хадзілі па беразе ракі. Калі яна ўбачыла кошык сярод чароту, паслала адну са сваіх паслугачак, і яна адкрыла прынесены кошык. І ўбачыла у ім немаўля, што крычыць, і, злітаваўшыся над ім, сказала: «Ён з дзяцей гебрайскіх». Сястра хлопчыка сказала ёй: «Хочаш, каб я пайшла і паклікала табе жанчыну-гебрайку, якая можа выкарміць дзіця для цябе?» Тая адказала: «Ідзі». Пабегла дзяўчынка і паклікала маці дзіцяці. Сказала ёй дачка фараона: «Вазьмі хлопчыка гэтага і выкармі для мяне. Я дам табе тваю плату». Прыняла жанчына і выкарміла хлопца, і дарослага перадала дачцэ фараона. Яна усынавіла яго і назвала яго імем Маісей, кажучы: «Бо я выцягнула яго з вады». У той час, калі ён вырас, выйшаў Маісей да братоў сваіх, і ўбачыў ён смутак іх, і ўбачыў егіпцяніна, які біў кагосьці з гебрайскіх братоў яго. І калі азірнуўся ён туды і сюды, і ўбачыў, што нікога няма, ён забіў егіпцяніна і схаваў яго ў пяску. А выйшаўшы ў наступны дзень, убачыў 2 гебраяў, што сварыліся, і сказаў таму, хто крыўдзіў: «Чаму ты б'еш блізкага свайго?» Той адказаў: «Хто цябе зрабіў кіраўніком і суддзёю над намі? Ці ты хочаш мяне забіць, як забіў егіпцяніна?» Спалохаўся Маісей і сказаў: «Напэўна, справа гэта выявілась». І фараон пачуў гэтую гутарку і хацеў забіць Маісея. Дык ён, уцякаючы з вачэй яго, спыніўся ў зямлі Мадыян. Вось такім чынам прыйшоў ён у зямлю Мадыян і сеў каля студні. А ў святара Мадыянскага было 7 дачок, якія прыйшлі, каб чэрпаць ваду, і жадалі яны, напоўніўшы карыты, панапойваць статкі бацькі свайго. Нечакана падышлі пастухі і адагналі іх. Устаў Маісей і, абраніўшы дзяўчат, напаіў авечак іх. Калі яны вярнуліся да Рагуэля, бацькі свайго, ён сказаў ім: «Чаму вы прыйшлі хутчэй, чым звычайна?» Яны адказалі: «Чалавек егіпцянін вызваліў нас ад рукі пастухоў. Акрамя таго, ён і вады для нас начэрпаў і даў пойла авечкам». І спытаўся ён: «Дзе ён? Чаму вы пакінулі яго? Паклічце яго, каб з'еў хлеба». Такім чынам згадзіўся Маісей жыць з ім і ўзяў за жонку Сефару, дачку яго. Яна нарадзіла яму сына, якога ён назваў Герсам, кажучы: «Прыхадзень я у зямлі чужой». А праз доўгі час памёр цар егіпецкі і сыны Ізраіля, стогнучыя за працы. Залямантавалі, і лямант іх ад працы дайшоў да Бога. І пачуў ён стагнанне іх, і прыгадаў дагавор, які заключыў з Абрагамам, Ізаакам і Якубам. І глянуў Бог на сыноў Ізраіля і пашкадаваў іх.